ствараліся школьныя тэатры. Такі тэатр узнік у Полацку. Многія старонкі гісторыі беларускага тэатра адведзены драматургіі Сімеона Полацкага, які заснаваў тэатр пры Полацкай брацкай праваслаўнай школе і ў далейшым стаў заснавальнікам школьнага тэатра і ў Расіі. Зараджэнне батлейкавага тэатра ў Беларусі адносіцца да канца 16-га, першай паловы 17-га стагоддзя. Узнікненне батлейкі звязана з каляднымі святамі. Адгэтуль назва Віфлеем – месца нараджэння Хрыста. Батлейкі з іх уяўленнямі працягвалі існаваць аж да першых дзесяцігоддзяў 20-го стагоддзя. Из разных концов многогрешной земли к звезде мудрецы караванами шли, к звезде, увенчавшей пророческий путь, чтоб трое могли на младенца взглянуть. Рождественская яркая звезда о появлении младенца возвестила, ждала Спасителя земля, дарована небесная ей сила. Посмотрите, что это там виднеется вдали? Что это может быть? Не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям, ибо ныне родился вам в городе Вифлееме Иисус Христос. И вот вам знак, вы найдете младенца в пеленах, лежащего в яслях. Пойдемте же и найдем младенца, и поклонимся ему.